Чаму Лукашенко незадаволены КДБ і генералами? Ці Азараў шкадуе пра рассылку удзельнікам плану перамога? І ці беларускія крымінальнікі могуць выконваць дыверсію Польшы? З вами Сергей Пеляса, а на Белсаце праграма пра свет. Вітаю вас і запрашаю. Са мною ў студыі Александр Азараў, кіраўнік Байпол і былы падпалкоўнік міліцыі. Адразу адзначу, што мы дамовіліся з Александром на інтэрв'ю да рассылкі Байполам паведамлення пра выбары ў каардынацыйную раду. Гэтую тэму мы таксама абмеркуем, але пачнем ад таго, што запланавалі раней, ад перастановак у сілавым блоку, у войску і ў КДБ. Александр, добрый дзень. Добрый дзень. Вы працавалі в гэтай сістэме раней. Наколькі часта ввогуле перед Лукашенком сілавікі робяць нейкую паказуху, пускаюць пыл в очі там на вучэннях, напрыклад? Вообще показуха – это, наверное, основной элемент, то, что показывает Лукашенко. И он это сам знает, и ему это нравится. Я общался раньше с сотрудниками, к примеру, СБП, службы безопасности, которые мне сообщали, что когда Лукашенко ездит в другие области, то заранее выстраиваются новые деревни вдоль дороги, красятся плакаты, значит, деревья. И Лукашенко, проезжая, видит, что это все построено только вот для него. Буквально сделались плакаты, на которых были нарисованы дома. Вот, не натуральные дома, а просто рисовались на бумаге и вывешивались. Вот, он это знал, но тем не менее, когда он приезжал на завод, допустим, это все было организовано местными властями. Он никого никогда не наказывал. То есть директор завода его водил. Специально делалось так, что как будто Лукашенко неожиданно куда-то заглянул в какой-то угол, который ему не хотели показывать, но это тоже все подстроено. То есть показуха – это элемент диктаторского режима. Так, зразумела. Ну, пакуль это невінна выглядае кшталту там пацёмкінскіх вёсак ці там намаляваных фасадаў дамоў, то все спакойна. Але калі это пачынае закранаць пытанні бяспекі рэжыму Лукашэнкі, яго асабіста, то есть это пытанні спецслужбы, войска, тут ён пачынае як бы рэагаваць нервова і переставляць, ператрахіваць сілавых чыноўнікаў. Вось пра гэта давайте паглядзім і наш першы сюжэт. Лукашенко правёў кадравыя перастаноўкі ў КДБ, прычым прызначэнні адбываліся ў рэжыме надзвычайнай сакрэтнасці. Публічна прызначэнцаў не называлі і не паказалі. Толькі кавалак кіцеля з медалямі і пагонам. Апроч вайны з дыверсантамі, якіх ніхто не бачыў, Лукашенко згадаў, што КДБ мае займацца і барацьбой з карупцыяй. Навошта насамрэч маглі спатрэбіцца перастаноўкі ў КДБ і якія задачы новым камітэтчыкам паставілі? Юлія Лабанова. Ані імёнаў, ані твараў, ані пасадаў. Адзінае, хто трапіў у аб'ектыў, Лукашенко і старшыня КДБ Іван Церцель. Гэтак беларускі дыктатар правёў найбольш таямнічую нараду за ўсе часы пры ўладзе. За кадрам засталіся і падрабязнасці перастановак у структуры органаў дзяржбяспекі. Это главная причина того, что я пригласил вас сюда в связи с назначением. Это вопросы недопущения коррупции и крышевания в нашей стране со стороны подконтрольных вам органов. Падавалася б нічога новага ў такой рыторыцы. Папулісцкія заявы пра барацьбу з карупцыяй Лукашенко выкарыстоўвае 30 гадоў ад пачатку сваёй першай перадвыбарчай кампаніі. Што праўда, гэтым разам у засцярогах да камітэтчыкаў з'явіліся намёкі на Расію, дзе бізнес часткова кантралюе ФСБ. Вы должны принимать соответствующие меры и информировать меня, если вдруг у нас возникнет желание у кого-то расширить свою, так сказать, деятельность коррупционную на территории Беларуси. И вот такое скрытое такое мышкование типа крышевания, как это принято в других государствах. Мы часто на эту тему видим фильмы по телевидению и так далее. У нас этого быть не должно. На думку аналітыка Фінскага інстытуту міжнародных справаў Рыгора Ніжнікава, Лукашенко можа быць заклапочаны паступовай стратай кантролю ў бюрократычнай сістэме. Ягоныя сілавікі ўсё больш інтэгруюцца з расійскімі калегамі. Калі беларускі КДБ мае зараз двух гаспадароў, будем так казаць, гэта Лукашенко і там, напрыклад, нейкі Бортнікаў, расійскі ФСБшнік, то, конечно, у Лукашенко ўжо кантраляваць іх аднаасобна
не атрымліваецца, таму ён пытаецца нейкія шукаць новыя рычагі уплыву. Рычагі ўплыву – своечасовыя кадравыя перастаноўкі, пошук лаяльных падначаленых, яшчэ арышты і паказальныя суды. Пры гэтым Лукашенко дэманструе, сваёй волей можа як пакараць, гэтак і памілаваць. Да прыкладу, былы дырэктар Магілёў-Дрэву Андрэй Вусаў за перавышэнне службовых паўнамоцтваў і крадзеж у асабліва буйным памеры атрымаў 8 гадоў турмы ў 2014-м, але ўжо праз 8 месяцаў быў датэрмінова вызвалены і прызначаны дырэктарам іншага прадпрыемства. Падобны лёс чакаў былога першага намесніка генеральнага прокурора Александра Архипова, ды і шэрага іншых чыноўнікаў і кіраўнікоў. Найверагоднейшая ж прычына цяперашніх кадравых перастановак можа быць звязаная яшчэ і з праявай гульні паміж супернікамі КДБ. Я глядзеў на гэта больш як барацьбу сярод лукашэнкаўскага апарата, і мы не ведаем, якія яму паперкі кладуць на стол, што ён бачыць, і адпаведна, чаму ён гэта прагаворвае, мы, можа, гэтыя наступствы ўбачым праз некалькі месяцаў. Палітычны аглядальнік Радыё Свабода Валер Карбалевіч у сваім артыкуле тлумачыць незадаволенасць Лукашэнкі працай КДБ. Новыя прызначэнні камітэтчыкаў асацыююцца са з'яўленнем 3 тыдні таму інфармацыі, што кіберпартызаны ўзламалі сайт КДБ і выкрылі доступ да асабістых дадзеных тысячаў камітэтчыкаў. Мяркуючы па ўсім, старшыня КДБ Іван Церцель захаваў сваю пасаду, інакш бы ён не прысутнічаў на нарадзе. Паляцелі галовы ягоных падначаленых, якія не змаглі забяспечыць кібербяспеку. Другое, на што звярнуў увагу Лукашенко – дзейнасць разведчых групаў замежных краінаў. На ту политику добрососедства, которую мы предложили нашим соседям, полякам, литовцам и латышам, учитывая безвизовое пространство, они отвечают обратным образом. Мы видим и попытку, кроме информационной войны, навязать нам войну диверсионных групп. Кажучы пра збройныя атрады, што хочуць ажыццявіць уварванне ў Беларусь, дыктатар чарговы раз намякнуў на полк Каліноўскага і паспалітае рушэнне, якое нібы рыхтуе захад для дэстабілізацыі Беларусі. Знешнія ворагі – гэта зараз асноўны наратыў яго рэжыма. І вядома, што ў прынцыпе гэтай пагрозы няма, але ён у дадзеным выпадку як іскусственно стварае гэты вобраз ворага, каб сваіх бюракратаў трымаць, скажем так, трымаць разам. Ну і, канешне, па-другое, гэта то, што ён пытаецца цалкам імітаваць падыход Масквы. То есть он просто показывает, что мы с Москвой у одной лодцы, что калі Москва под асадай ворагаў знешніх, то і мы таксама. Зрэшты, Лукашенко перыядычна наракае ў публічнай прасторы на незадаволенасць сваімі падначаленымі, чыноўнікамі, органамі кантролю, следчымі органамі, суддзямі. Толькі на гэтым тыдні ён прывёў да прысягі новапрызначаную суддзю Канстытуцыйнага суда Святлану Любецкую, адказную раней за прыняцце новага кодексу аб адміністратыўных правапарушэннях, што ўзаконіў адвольныя арышты, узмацніў адказнасць за ўдзел у масавых мерапрыемствах і дэманстрацыю нацыянальнай сімволікі. Александр Лукашенко падчас сустрэчы з Церцелем, кіраўніком КДБ і гэтых прызначэнняў тайных, ён там заявіў, што нам навязываюць вайну дыверсантаў, узброеныя фарміраванні рыхтуюць і нейкія там амаль што палкі. Ну, пра узброеныя фарміраванні, відаць, гэта паспалітае рушэнне. Палкі, зразумела, это каліноўцы. А дыверсанты адкуль узяліся? Што вы пра гэта думаеце? Яны рэальна ёсць, і гэта ўжо поўная фантазія? Да вообще-то все полная фантазия, поскольку те же хоругвы – это такие спортивно-культурные клубы. У них же зброи нема. У них нема зброи, да, они занимаются спортом, ну, стреляют с спортивного оружия, но не используют, значит, обычное оружие. Вот. Поэтому с КГБ предоставляет Лукашенко информацию, что это угроза, а вот Лукашенко дает им указание эту угрозу ликвидировать. По поводу диверсантов, мы видели недавно выступление Церцеля, который говорил, что они предотвратили там нападение на Островецкую АЭС, что якобы дроны должны были запустить с территории Литвы, диверсанты зайти там и взорвать эту станцию. Вот. И этот нарратив у них звучит постоянно. То есть территории Украины раньше было. Они задерживали, кстати, на границе с Украиной людей, которые под давлением признавали, что они есть украинские диверсанты. Вот об этих, видимо, диверсантах и идет речь.
И Лукашенко нужно, конечно, запугивать белорусский народ, что вот он держит порядок, тут идут диверсанты со всех сторон, с недружественных стран, с Евросоюза, с Украины, которые хотят порядок этот нарушить, уничтожить белорусскую инфраструктуру, возможно, даже с гибелью обычных белорусов. А он защищает это, то есть он стоит на страже закона и порядка, якобы. У меня такое ўражанне складаецца, што вось эти все апошнія перастановкі і вайскоўцаў, пра которых мы трошки зараз паразмаўляем, і супрацоўнікаў ці кіраўнікоў КДБ, а таксама чыноўнікаў, яны все сведчаць пра тое, што ён не давяряе сваім чыноўнікам. А вот менавіта вось в гэтым месяцы это паказвае пэўны недавер да сілавікоў канкрэтна, так, што яны не могуць яму гарантаваць бяспеку, грубо кажучы. То есть ён сябе адчувае небяспечна. Адначасова да міліцыі прэтэнзій амаль што няма. Вот сёння, літаральна сёння, Лукашенко прызначыў новага начальніка генерального штаба войску, так? Генерал Павел Муравейка, замест знятого генерала Гулевича. І вот цікава, што сёння Лукашенко заявіў, прызначаючы Муравейку, вось што, цытата: «Вы ведаеце, што я не пераношу хлусні, гэта не мае сэнсу. Раней ці пазней все то всплыве. У Беларусі гэта немагчыма прыўкрасіць абстаноўку». Мне ўзгадваецца, як ён ездзіў недавно на праверку сілаў супрацьпаветранай абароны на камандны пункт, і там сидзелі генералы, і ён некалькі раз паўтарыў, што нормально, все окей, збілі ўсе цэлі типа паветраныя, але толькі калі все честна, калі все шчыра, вы мяне типа не падманулі. Гэта он сказаў 3 разы, прынамсі 3 разы. Выглядае на тое, што яго все-таки падманулі, ён Гулевіча зняў, так? Вось. Які у вас уражанні ад гэтых перастановак чыноўнікаў, асабліва в сілавым блоку, у войску і у КДБ? Ці гэта сведчыць пра то, што Лукашенко себя адчувае небяспечна і пачынае не давяряць сілавікам? Но вообще Лукашенко, он всегда не доверял силовикам. И все диктаторские режимы, в том числе и Лукашенко, держатся именно на силовиках. И, соответственно, все перевороты совершают только силовики, если посмотреть, да, историю взять. А, соответственно, он хочет этого не допустить, и он их постоянно тусует, меняет с одной должности на другую, поскольку человек, с его точки зрения, не должен укорениться в какой-то службе, он не должен поиметь такой авторитет, который позволит ему поднять эту службу против Лукашенко в один прекрасный момент, когда это будет нужно, когда это кто-либо захочет, либо этого человека подкупят, к примеру. Поэтому он людей меняет. И они работают, служат в таких подразделениях, даже которых логично бы никто другой не поставил. Да? Если он сначала Министерство внутренних дел, потом он руководит МЧС. Почему-то. Никогда там не служил. Или наоборот, да? Или идет там руководить колхозом, да? Когда ты не работал. Вот. Так, вот цікаво, что есть один человек, який вам знакомый, и он выглядает на непотопляемого. Это генерал Карпенков. И он, больше того, не просто непотопляемый, а он развил такую бурливую дзейнасць апошнім часам, что просто диву даешься. Наствараў некие 12-10 подразделений новых спецназа. И вот апошняе, то, что он зрабіў, это фонд «Молодая гвардия». Карпенков аб'яднаў вайсково-патрыятычныя клубы у фонд «Молодая гвардия». Это литерально вот 4 дні назад. 18 клубов, больше 2000 детей. Это все отбылось, это инаугурация фонда на базе внутренних войск у Ручі. Вот як бы вы охарактарызавалі, в чым причина, чему Карпенков так моцна трымаецца, так? Больш того, он яшчэ пашыряе свою дзейнасць, там стварае ледзь не альтэрнатыўную нейкую другую там яшчэ армію, так? Но вообще Карпенков по характеру очень инициативный. Где бы он ни служил, он всегда проявлял инициативу и создавал что-то новое. То есть, допустим, когда он работал управление по наркоконтролю, он из него сделал главное управление, повысил потолки, и люди получили полковничьи погоны
к примеру, получили выше зарплату. В Губопике то же самое. Он расширял отделы многие, создал новые отделы и еще планировал создать центр по борьбе с экстремизмом на базе 3-го управления, но почему-то у него не получилось. Вот. И поэтому, добравшись до внутренних войск, он начал дальше проявлять инициативу. Он понимает, что 2020 год как раз смог отбыться, потому что молодежь вышла в основном. Та, которая не участвовала никогда в политике, она была инициативная, ей были даже чужды там символы, возможно, в начале белорусские старые, но потом они вышли с БЧБ флагами, значит, и вышли массово против режима Лукашенко. Вот. И поэтому он понимает, что нужно работать с молодежью. И вот как раз это была их идея создать эти клубы патриотические, прямо с школы начиная, чтобы воспитывать уже их, значит, любовь, у них воспитать любовь именно к режиму Лукашенко, к самому Лукашенко. Ясно. Идеологичная опрацоўка моладзі. Да, ну и у него еще с Лукашенко определенная связь, у них определенные отношения. Он же был личным охранником Лукашенко в свое время и ночевал с ним в одном доме. И это позволяет ему решать многие вопросы. То есть он ему доверяе, Лукашенко доверяе Карпенкову свою бяспеку. Гэта цікава вельмі. А не складаецца у вас такое ўражанне, можа занадта смелая тэорыя, але паспрабуй вось такое так сфармуляваць, а ці не выглядае так, што як бы вось на фоне вось всех гэтых перестановок Карпенков выглядае вельмі выгодна. То есть, ну, не то, что зачистка может под его, да, но вот на фоне вось гэтага он можа яшчэ падняцца вышэй. Міністрам унутраных справаў стаць, напрыклад, прынамсі, так? Ну, у нас была информация, что он, конечно, хочет стать министром, но его не поставят. Там руководит МВД клан Виктора Лукашенко. Вот поэтому там есть свои люди, как говорят, у генерала есть свои дети. Вот поэтому, но Карпенков может занять другие должности, и в Совбез может попасть. Почему нет? То есть Виктор Лукашенко, ён не бачить Карпенкова на посаде министра внутренних справ, так, по вашей информации? Ну, получается, что прослеживая вот путь Карпенкова, мы не видим их каких-то таких хороших отношений между собой. Угу. У него с самим Лукашенко отношения хорошие, а вот какие отношения с Виктором непонятно. Зразумела. Александр, мы яшчэ зараз вернемся до нашай размовы, але перед тым прапаную паглядзець сюжэт пра то, як Польша плануе, прабачце, абараняць сябе ад пагрозаў з тым ліку з тэрыторыі Беларусі, і мы абмеркуем гэта і таксама іншыя тэмы. Лінія Туска супраць Лукашэнкі. Польша выдаткоўвае 10 мільярдаў злотых, каб узмацніць мяжу з Беларусю. Афіцыйна праект называецца «Усходні шчыт». Неафіцыйна яго ўжо ахрысцілі лінія Туска ад прозвішча кіраўніка польскага ўраду Дональда Туска. Тое самае робяць і дзяржавы Балтыі. Сюжэт Ольгі Міцкевіч. На ўсходнім флангу НАТО плануюць пабудаваць 1000 кіламетраў умацаванняў, якія будуць складацца з балтыйскай лініі і праекту «Усходні шчыт», які ўжо называюць лініяй Туска. Супольная абарончая лінія будзе ад фінскай затокі да сутыкаў польскай, беларускай і украінскай межаў. Задача абараніць слабыя пункты ўсходняга флангу, Сувальскі калідор і Берасційскую браму, апошняя прамая дарога да Варшавы. Podjęliśmy decyzję. Мы вырашылі інвеставаць 10 мільярдаў злотых у нашу бяспеку і перш за ўсё ў бяспеку ўсходняй мяжы. І мы пачынаем вялікі праект. Пабудова бяспечнай мяжы, уключаючы сістэму фартыфікацыі, а таксама фармаванне ландшафтнага рэльефу такім чынам, каб гэтая мяжа была непераадольнай для патэнцыйнага ворага. Што ж сябе будуць уяўляць умацаванні? Бетонныя перашкоды, зубы цмока, водныя равы. Пакуль дэталі невядомыя. Але памылак французская лінія Мажино, якую немцы абышлі ў 1940 годзе, якая стала сімвалам няўдалай абароны, паўтараць ніхто не збіраецца. У першую чаргу гэта будуць фартыфікацыйныя працы. Акурат сёння міністр абароны Касіняк Камыш падкрэсліў, што ўсходняя Польшча дагэтуль жыла з мяжы.
Польшчай. Людзі, да прыкладу, развівалі турызм, а цяпер усходняя Польшча будзе жыць з пабудовы бяспекі, узмацнення мяжы. Wschodnia Polska będzie żyła z bezpieczeństwa granicy wschodniej. Відавочна, што будуць удасканальваць натуральныя водныя перашкоды, забагненыя тэрыторыі. Досвед Украіны паказаў, што на падтопленых і балоцістых землях немагчыма праводзіць наступ. Na przykład jak wycofywały się wojska z Awdijiwki, Напрыклад, як адступала ўкраінскае войска з Аўдзіеўкі і абарона Ўкраіны затрымалася на лініі Арлівка. Вялікую частку абароны выконвалі вадасховішчы. Калі паглядзім на бітвы за ўсходнюю Украіну, то расейцы маюць вялікія праблемы з пераадоленнем водных перашкодаў. Палякі ў першую чаргу плануюць абараняцца ад атакаў з боку Беларусі, але не толькі. Усё часцей у Польшы кажуць пра расійскіх дыверсантаў. musimy pamiętać, że Трэба памятаць, што нядаўна НАТО даваў інфармацыю пра тое, што ў Еўропе могуць быць тэрарыстычныя атакі, за якімі можа стаяць Расія. Адкуль яна возьме гэтых тэрарыстаў? Напрыклад, з Блізкага ўсходу і паспрабуе перакінуць іх праз польскую мяжу. А гэта доказ таго, што арганізацыяй міграцыйнага крызісу займаецца Расія. Александр, вы ад пачатку міграцыйнага крызіса, які рэжым Лукашэнкі з дапамогай Расіі пачаў летам 21 года, сачылі вельмі за гэтым працэсам, за гэтым крызісам, каментавалі. І вось як вы ацэньваеце рашэнне Польшы збудаваць так званую сцену Туска, то есть дадатковыя ўзмацненні за 10 мільярдаў злотых, это прыкладна 2,5 мільярда еўра, сур'ёзная сума, на межы з Беларусью. Як вы да гэтага ставитесь? Вообще, конечно же, положительно. Еще в 2021 году я говорил, что нужно с Белоруссией устанавливать забор, узмацнять границу. Поскольку миграционный кризис, если тот первый закончился, то начался второй. И идет операция «Шлюз», уже больше 20 лет, наверное, по переправке мигрантов в Евросоюз и создание там дестабилизирующей ситуации. Вот, поэтому сейчас все-таки Польша все-таки созрела, начался второй миграционный кризис, и дай бог, пускай устанавливает. Ясно. Ну, в нашем сюжете эксперт там хутчэй схіляецца да таго, што гэта в першую чаргу будзе звязана з міграцыйным крызісам. Вось інфармацыя пра дакладней рашэнне збудаваць эту сцену Туска ці ўсходні шчыт, яна супала па часе амаль што з тым, што в Польшы прайшла хваля падпалаў, то есть пажараў, якія прайшліся хваляй па ўсёй краіне і ў Варшаве, і ў розных іншых гарадах. У тым ліку не толькі ў Польшы, в Літве таксама, так? Это былі грамадзянскія аб'екты, не вайсковыя, якія слаба ахоўваюцца. І праз некалькі дзён пасля гэтага зноў жа Туск, прэм'ер-міністр Польшы, заявіў пра тое, што затрымалі некалькі падпальшчыкаў. І сярод іх ёсць грамадзяне 3 дзяржаваў: Польшы, Літвы, Польшы, Украіны і Беларусі. І сярод гэтых асобаў ёсць крымінальнікі. Там не называюцца ці крымінальнікі, гэта беларусы, ці палякі, ці украінцы. Незразумела. Пакуль што ясна, гэта секрэт следства. Але вось на вашу думку, вы займаліся такой праблематыкай, так, таксама. І мы раней з вами размаўлялі, дарэчы, пра крымінальнікаў з Беларусі на службе рэжыму Лукашэнкі, так? Як вы ацэньваеце? Ну, бо раней такой інфармацыі не было, што менавіта крыміналітэт і, магчыма, беларускі ці украінскі нават, так, на службе, ну тут хутчэй за ўсё расійскіх спецслужб. Што вы пра гэта думаеце? Наколькі гэта рэалістычна ввогуле? Ну, вообще, это методы работы спецслужб, в том числе и белорусских. Гораздо проще у уголовника попросить поджечь магазин, торговый центр, чем обычного белоруса, который участвовал в протестах, но подписал соглашение, он является интеллигентом, ну и, допустим, он работает в какой-нибудь демократической организации и вынужден давать информацию. Одно дело давать информацию, а другое дело совершить поджог. То есть это разные вещи. И именно на акции, такие вот, как причинение телесных повреждений, поджоги, применяются в этих акциях бывшие уголовники, то есть люди, которые отсидели в местах лишения свободы определенные сроки и были завербованы в том числе во время отбытия наказания. И этим занимается в основном как раз ГУБОПИК, потому что в ГУБОПИКе есть второе управление, которое занимается
противодействием организованной преступности. Ранее этим занимался Владимир Тихиняк, пока его не сняли. Вот, и еще в 2020 году была информация о том, что Тихиню просили собрать криминальных авторитетов и направить их в Евросоюз для физического устранения либо причинения телесных повреждений лидерам оппозиции. Вот. Поэтому... Сколько это великая группа может быть? Сколько их может быть? А не нужно их много. Их достаточно, даже несколько человек. Вот их в Евросоюзе очень много. Да? Даже их не нужно было раньше отправлять, поскольку были группы белорусов, которые занимались, допустим, кражами из магазинов. Да? Которые совершали кражи из магазинов и привозили в Беларусь, все это перепродавали. Вот таких групп криминальных много. Вот. Но использование криминалитета сейчас для режима Лукашенко важно именно для вот акций, таких физических акций. Еще в свое время, когда я служил в ГУБОПике, это вот мы опубличили такого человека Слава Волк, его как раз и отправляли за рубеж для того, чтобы он причинил телесное повреждение бывшему сотруднику, который сбежал за границу. Вот поэтому люди вербуются регулярно через ГУБОПик, но этим занимается КГБ, конечно, потому что сфера деятельности КГБ за границей. Через ГУБОПик они вербуют иностранцев, не иностранцев, а уголовников, так их можно назвать, за деньги, потому что им без разницы, для кого служить, им главное деньги. Вот, и они едут и выполняют эти указания. Это питание грошей, это не то, что, например, на них компромат мають, да? Ми здадим тебе польській поліції. Це питання грошей, зрозуміло. Олександр, під кінець нашої розмови я не можу не закринути тему, зв'язану з виборами в Координаційну Раду і розсилка, яку зробив Байпол в сувязі з цими виборами. Так? Это теперь такая гучная справа, которую все обмірковують, в тим ліку в інтернеті. На вашу думку, ось ви лічите, що все було правильно зроблено? Вот ви повторили ще раз эту рассылку теперь, ті ви убачили реакцію людей, и вот другий раз вы бы этого не зробили. Как вы это оцениваете? Ну, вообще, мы не ожидали такой реакции, поскольку мы рассылки делаем регулярно на протяжении нескольких лет, и никогда не было вопросов. Ну, естественно же, пропаганда работает. Были случаи, когда они задержат людей и заставляют признаваться, что это они записались в план Перемога, поскольку план Перемога на слуху и является реальной угрозой режиму Лукашенко. Вот мы делали рассылки регулярно, тысячами рассылали, и буквально до этой рассылки неделю до этого тоже разослали несколько тысяч человекам определенной категории. Сейчас мы сделали рассылку больше, чем обычно. Вот, и, конечно, не ожидали такой реакции. Ну, почему мы эту сделали рассылку? Мы хотели привлечь внимание белорусов к выборам в Координационный совет. Мы считаем, что выборы в Координационный совет – это одно из ключевых событий последнего времени, и этот Координационный совет, он должен как-то поднять белорусов на новый уровень, повестку белорусов продвигать на международной арене. Мы знаем, что сейчас 25-й год уже на носу, у Светланы Тихановской начнутся проблемы с легитимностью, а созданный Координационный совет, он выбирается на 2 года, до 26-го. То есть легитимность Координационного совета будет без сомнения. Поэтому это событие очень важно. Но мы заметили, что белорусские СМИ уделяет выборам очень мало внимания. Светлана Тихановская тоже даже не выступила на конференции по выборам. Она выступает на всех конференциях, которые имеют незначительное значение, допустим, а вот по выборам она не выступила. Поэтому мы решили сделать рассылку, чтобы уведомить всех белорусов, что происходят эти выборы. И, кстати, когда мы агитационные материалы пытались через СМИ распространить, все СМИ нам отказывали. Мы первую неделю каждый день высылали агитационные материалы, СМИ писали, мы выборами не занимаемся, только новости давайте нам. Вот. И мы поэтому приняли решение сделать эту рассылку. Разослали. Вот. Но единственное, что там было указано, я так понимаю, проблема «голосуйте за
Да, тут Список якби, номер 5. тут якби ёсць праблема мае два элементы. Калі б это была заклік прагаласаваць на выборах Координационной рады, это было якби паўбеды. Ну, я читаю комментарии. Я думаю, бачу. что даже если бы там мы не говорили про список номер 5, а другая проблема, это вы закликали голосовать. Все равно бы эта проблема поднялась теми людьми и теми организациями, которые не хотят, чтобы были проведены нормальные выборы. Есть люди заинтересованы в том, чтобы выборы были проведены минимальным количеством белорусов. Ну, зрозумело, чтобы не провалились. Там 100 человек проголосовало, что это за Координационный совет. Да, но все-таки, Александр, тут не в тым, якби, не зусім... Калі б это быў толькі заклік прагаласаваць выборах, это было паўбеды. Ну, грубо кажучи, нас в Беларусі хто-то атрымаў, і ну, он мог бы это праігнараваць. Але там быў заклік прагаласаваць менавіта за ваш список, за закон и правопорядок, или я не помиляюсь. Да. Ну, поскольку, смотрите, бот принадлежит нам, план Перамога мы разработали, мы его объявили, мы получили огромные сроки за план Перамога. Да? Меня осудили на 25 лет, Станислава Лупоносова на 18 лет. Мы за это пострадали, мы работаем в этом направлении. План Перамога — это наша основная деятельность. Да? Мы эти рассылки делаем для связи с белорусами. Регулярно идет общение, рассылки идут регулярно. Мы все это шлем регулярно. Вот. Ну и поэтому мы, соответственно, в конце добавили предложение: голосуйте за нас. Александр, вот опошнее Может питание. быть, это и было ошибкой. Вот коли б теперь, Возможно, вот еще раз, вот коли б вы писали теперь поведомление, то вы вот написали только заклик удельничать в выборах, ті за закон и правопорядок. Я бы сейчас не написал про закон и правопорядок. Зразумела, у меня больше немає питання. Наколькі я зразумеў, апошняе кароткае пытанне, ну, мне здаецца так, прынамсі, может вы не поправите, что вось гэта рэакцыя вашага спіску і вас, яна была пасля таго, она наступила пасля таго, як на нашай ніве з'явілася публікацыя, спіс Латушкі набярэ на выбарах у Координационную раду амаль 50% галасоў. А пытанне. І было апублікавана вынікі нейкага пытання, дзе толькі публікацыі першыя 6 спісаў ёсць, нема ўсіх спісаў, тым ліку няма вашага спіса. Латушкі спіс сапраўды на першым месцы, потым спіс блок Прокоп'ева, наша справа і гэтак далей. Ці ваш, вось гэта рассылка, гэта быў адказ на гэту публікацыю, ці гэта не звязаныя паміж сабой падзеі? Не, эти падзеі не связаны, я не впервые слышу про, значит, про то, что спис Латушка больше 50%. 46, амаль 50, 46%. Все белорусские СМИ проводят эти опытания регулярно. Мы уже запутались, кто там, когда и где. Мы сами тоже принимаем участие в голосованиях, иногда, когда видим эти опытания. Но мы в некоторых тоже занимали даже второе место, по-моему, на Еврорадио. Так, ну я спадзяюся, што вы прымеце ўдзел у дэбатах, тэледэбатах, якія арганізоўвае Белсат. Я не магу жадаць вам поспеху, але магу пажадаць поспеху выбарам, каб выбары адбыліся і Координацыйную раду беларусы выбралі новага склікання. Дзякую за інтэрв'ю. У Лукашэнкі напалеонаўскія планы на Калыме. Магаданскі губернатар прыляцеў у Беларусь. Сустрэча ўзроўню кіраўнік дзяржавы і губернатар нейкага расійскага краю, ды не праблема, калі ў госця ёсць грошы. Гэтак у галаве дыктатара нараджаюцца вельмі дзіўныя ідэі, якія з рэчаіснасцю не маюць нічога супольнага. Напрыклад, весці рыбу за 11 000 кіламетраў. Што з гэтага мае шанец хоць на нейкую рэалізацыю. Глядзіце ў сюжэце Надзеі Бельскай. Сергей Константинович, приветствую, дорогой. Калі Лукашенко не едзе ў Магадан, Магадан едзе да Лукашэнкі. Не ў тым сэнсе, у якім услаўляе гэтае слова расійскі шансон, на жаль, наўпрост у чарговы раз мінскаму камерсанту давялося ўласна гандляваць з адным з расійскіх рэгіёнаў. Вы не пожалеете, что преодолели эти 11 000 километров. Шэрагаваму візіту на афіцыйным сайце саманазванага выдзелілі ажно 10 фота і адное амаль 8-хвіліннае відэа. У афіцыйным тэлеграме Пул Первого інтрыгавалі як маглі, ды посцілі мнагазначнае фота зачыненай дзвяры. Сустрэча з Сергеем Носавым, так завуць губернатара Магаданскай вобласці, больш нагадвала дарагі рыначны латок, чым нейкае афіцыйнае мерапрыемства. 8 накірункаў супрацы намеціў для сябе Лукашенко і вельмі настойліва іх прасоўваў. Мы российские регионы не делим на отдаленные, неотдаленные. Со всеми работаем и находим точки соприкосновения.
Уверен, что и с Магаданской областью получится существенно добавить в наших отношениях, прежде всего, торгово-экономических. Лукашенко готовы подсунуть паўночным сябрам любую беларускую вытворчасць. Ён ужо бачыць, як шырокай калейкай на Калыму рухаюцца самазвалы, аўтобусы на газу і дызелі. Вось яны гараць то ў Беларусі, то ў Расіі. Электраабсталяванне для Магаданскай ГЭС, кансервы загародніны, цукеркі, малочку, ювелірку. Тут Лукашенко бачыць сумесную вытворчасць з расійскай сыравіны. Спакусіўся Лукашенко і на магаданскую рыбу. Кажа, можа арганізаваць прамыя пастаўкі з далейшай пераапрацоўкай. Маўляў, мала ў беларусаў рыбы на стале, мусіць быць больш. При желании можете создать свои перерабатывающие мощности в Беларуси с прицелом не только на наш рынок, но и на логистически близкие города Москву, Санкт-Петербург и другие, а также в другие страны, если у вас будет к этому интерес. Мы вам предоставим всяческие условия. Якія могуць быць прамыя пастаўкі праз 11 тысячаў кіламетраў, асабліва калі ў Магадань не вядзе чыгунка. У якім выглядзе гэтая рыба даедзе і колькі яна будзе каштаваць? Зразумела, любому нормальному человеку, зразумела, не толькі прадпрымальніку, тое, што вазіць рыбу адтуль з акіяна сюды да Мінска, гэта будзе вельмі залатая рыбка, таму ў гэтым няма ніякага сэнсу для бізнеса, тут не будуць прыбыткаў, і гэта такая глупства, яшчэ одна такая бздюра Лукашенко. Губернатор або не слухаў, або наўмысна зрабіў выгляд, што ўсё можа быць, а там як будзе. Время пришло проявлять братские или взаимоотношения, братские поддержку во всем. Не только во внешней, что ли, политике, но и во внутренней. И настроены очень патриотически, и настроены на сотрудничество с Республикой Беларусь. Не атрымаецца супрацы, бо, па-першае, кажа Кныровіч, ніякіх дыямантаў у Магадані няма, толькі золата. А па-другое, трэба разумець, што такое Магадан. Гэта 130 тысячаў жыхароў. Узровень Баранавічаў ці Барысава, кажа бізнесовец. Это першае. Па-другое, гэта ўсё ж такі прыватны бізнес. І таму, калі ён нешта аб нечым размаўляе з гэтым губернатарам, то трэба разумець, што адное, это тое, што думаюць сам губернатар, і можа купіць там 5 мазаў. Самозапальных гэтых аўтобусаў. І другое, гэта інтарэсы прыватных кампаній, якія дабываюць гэтае самае золата ў Магадані. І я не думаю, што яны дурныя і будуць купляць нейкія машыны, якія будуць даражэйшыя, чым тыя, якія ёсць таннейшыя. Таму яны выкарыстоўваюць японскія, амерыканскія машыны і не выкарыстоўваюць беларускія. Лукашенко ж спадзяецца на санкцыі супраць Расіі. Той самы момант, калі такі нянавісны захад можа адыграць на руку шклоўскаму дыктатару. Лукашенко можа атрымаць цэлы мільярд. Ды гэтым разам не ад Пуціна. Поўны мараў дыктатар вярнуўся з сонечнага Азербайджану. Калі ўсё пойдзе так, як ён задумаў, то ў Нагорным Карабаху хутка вырастуць беларускія аграгарадкі. Як Лукашенко заваёўвае паўднёвы Каўказ і чым дзеля гэтага ахвяруе? І ці ахвяруе ўвогуле? У нашым наступным сюжэце. Лукашенко не Путін, да датаў не так прывязаны, але раптоўна ці не, дзень мірнага суіснавання 16 траўня сустрэл у Азербайджане. Як уласнік свята, Аліеў узяў першае слова – стратэгічнае, даверлівае, ды яшчэ і крэатыўнае партнёрства. Такімі эпітэтамі Лукашенку, напэўна, ніхто не ўзнагароджваў. Прынамсі, апошнім дакладна. Отношения проверены временем. И думаю, что ни у кого не вызывает сомнения, что Беларусь и Азербайджан – это два надежных друга. Лукашенко под позіркам каўказскага сябра расквітнеў. Пра стол несліся комплименты. У нас нет закрытых тем, у нас все открыто, мы обсуждаем, даже если бы услышали кто-то, какие вопросы, они подумали, какие же у нас отношения. Самые добрые, самые близкие, мы как братья общаемся. Мы одинаково понимаем мир. Але гэта, як кажуць, яшчэ кветкі ў параўнанні з тым, што было далей. Месца ў сэрцы менскага дыктатара хопіць не для ўсіх. І ў дылеме Азербайджан-Арменія ён вядома абраў першых. Неспокойный регион, и слава богу, что здесь появился очень мощный, нормальный лидер в лице Азербайджана. Вы способны контролировать Кавказский регион. Это уже не только ответственность за Азербайджан. Вы уже в целом отвечаете за ситуацию на Кавказе, на что мы очень надеемся.
те, кто не живут, народы на Кавказе. Время выбрало вас, как у нас говорят, и вы несете ответственность за Кавказский регион как лидеры. Карабах Лукашенко наведаў уласна. Пампезнасці візіту дадалі масоўка і бясконцыя экскурсіі. Гэта аглядаючы бюст са слядамі куль, як сведкаў вайны. Лукашенко зрабіў недвухсэнсоўную заяву. Кто стреляет в иконы и памятники, это варвара. Сам жа, канешне, не варвара. Тое, што гатовы асвойваць яшчэ не астыўшыя ад крыві землі, то гэта іншае. Лукашенко ўжо гатовы перасяляць беларусаў на мясцовыя будоўлі ўласных аграгарадкоў. Если в этом великом деле возрождения этих земель найдете нам место, где мы можем подставить плечо свое, и это будет вам выгодно, мы это сделаем с большим удовольствием, притом ответственно заявляю, сделаем так, как никто больше в мире не сделает. По традыцыі мазы, пажарная тэхніка, нават ліфты. Лукашенко гатовы прадаць Азербайджану ўсё, што вырабляецца ў Беларусі. Больш за тое наладзіць сумеснае вырабніцтва. Ён нават гатовы дастаўляць зборныя дамы і нават кароў. З 400 мільёнаў долараў тавараабароту марыць выйсці на мільярд. Не адразу, кажа, але праз годзік-паўтара. Мы сделаем для этого все. Лукашенко ўжо марыць і пра больш далёкія рынкі Ірану, Індыі ды Пакістану, якія змогуць набываць мінеральныя ўгнаенні праз сумеснае вырабніцтва Беларусі і Азербайджану. Азербайджан, які трапіў пад уплыў Турцыі, у лукашэнкаўскіх марах прамая дарога да новых магчымасцяў. Гэткія смелыя заявы кшталту уласніка рэгіёну, гэткая чырвоная дарожка да Аліева і моцная кропка ў адносінах з Грузіяй і Арменіяй. Святлана Тихановская с трехдневным визитом наведала Швецию по официальным запрошенням. У Стокгольме до Международного дня солидарности с белорусскими политичными вязнями примерковали адмысловую конференцию по ситуации у Беларуси. Подробязней Ольга Мицкевич. Свой визит у Швецию Святлана Тихановская распачала з наведвання мітынгу солидарности з Украиной. Слава Украине! Со сваім геапалітычным выбарам дэмакратычныя сілы вызначыліся. Гэта пасыл Зеленскаму. Пасыл жа да заходніх палітыкаў. Будьце такімі ж лідарамі ў дапамозе дэмакратычнаму выбару Беларусі, як Швецыя. Як я сказала, Беларусь гэта не толькі праблема. Беларусь гэта магчымасць. І я перакананая, яна стане гісторыяй поспеху. Жыве Беларусь. Пытанне нумар 1 для Беларусі – гэта лёс палітвязняў, якіх рэжым катуе штодня. Колькасць закладнікаў Лукашэнкі расце і не спыняецца. Тихановская прапанавала прызначыць спецпасланніка Еўрасаюза па Беларусі. Дазвольце мне паўтарыць яшчэ раз пра пашырэнне гуманітарнага фонду для палітвязняў, у якім ужо ўдзельнічае Нарвегія і Швецыя. На сустрэчы з прэм'ер-міністрам Швеции Ульфом Кристерсоном и министркой по европейских справах Джессикой Роусел Тихановская подняла пытанне про немэтазгоднасць изоляции белорусов. Варта спрыяць их мобильности, а гэта ў першую чаргу визовые пытанні и пытанні легализации. Швеция стала пионером сярод европейских краінаў, якая ўжо вырашыла прызнаваць пратэрмінаваныя беларускія пашпарты и не патрабаваць у беларуса вяртацца ў бацькаўшчыну па іх аднаўлення. Таксама Святлана Тихановская падзякавала Швеции за падтрыманне беларускіх культурных ініцыятываў на выгнанні. Рэжым Лукашэнкі знішчае нашу ідэнтычнасць, культуру, мову. Мы абавязаныя гэта захаваць, але не толькі зберагчы, але і ўзмацніць. Ситуацию в Беларуси Тихановская обмяркоўвала як со шведскими политиками, так и ў экспертских колах. И паўтарала, что режим Лукашэнкі як кресло на 3 ножках. Гроши, репрессии и Россия. Прибяры одну з іх, и ён падзе. Дорогие сябры, на гэтым усё. На сёння у праграме «Прасвет» шукайце нашу праграму на сайте Белсата, а таксама на YouTube-канале Белсат News. Для вас працавалі я, Сергей Пеляса, і ўся каманда нашай праграмы. Бывайце і да хуткай сустрэчы роўна праз тыдзень у чацвер о 21:30 паводле менскага часу.